Кожную раніцу я нагадваю сабе, што чым больш людзей я выратую, тым больш ворагаў з'явіцца. І гэта пытанне часу. Калі з'явіцца нехта настолькі моцны, што я не здолею супрацьстаяць. Прабач, я спазніўся. Дарожнае здарэнне. Твоё дарожнае здарэнне ўключала ў сабе, не ведаю, пальбу з кулямёта? Так, я гэта і меў на ўвазе. Пітер Паркер, Гары Осборн. табе трэба ўбачыць гэта. Аскорб сочыць за табой. Чаму? Вось і мне цікава. Ці ёсць нешта, што ты схавала ад мяне? Аднойчы я сказала, што сакрэты маюць кошт. Праўда, таксама. Маё імя Рычард Паркер. Я адкрыў, як Аскорб плануе выкарыстаць мае даследаванні. І я адказны абараніць свет ад таго, на што яны здольныя. Што гэта? Будучыня. Мы літаральна можам змяніць свет. А што наконт Пітера? Не ўсім шансуе. Гэтым летам. Гэта больш за цябе, Пітер. Я прыняў рашэнне. Гэта мой шлях. Хутка кожны ў гэтым горадзе даведаецца, як гэта жыць у свеце без моцы, без літасці, без чалавека-павука. Неверагодны чалавек-павук 2. Пачынаецца найвялікшае змаганне. Киноконг.бай. Пра кіно па-беларуску. Агучана пры падтрымцы кампаніі Велком.